Панядзелак 27 студзеня. З вами Зміцер Міцкевіч, і ў нашым выданні вас чакаюць, як звычайна, навіны ды актуальная аналітыка ў размовах з экспертамі. Пачынаем. Трэш і крынж. Прапаганда Лукашэнкі запустила новы флешмоб, каб усхваляць свайго гаспадара. У Киеве прайшоў марш памяці Міхала Жизнеўскага і ўсіх беларусаў, якія загінулі за Украіну. А ў Беларусі людзі ўжо проста ў студзені збіраюць у лесе лісічкі. Яшчэ ў пачатку студзеня падчас чарговай нарады са сваімі чыноўнікамі Лукашенко даручыў правесці псеўдавыбары як свята. Функцыянеры відавочна загад прынялі да выканання. На ўчастках па ўсёй краіне адпаведную атмасферу працаўнікі мясцовых установаў культуры і грамадскага харчавання ды гандлю арганізоўвалі 26 студзеня. Аднак прыўнесці нейкай разнастайнасці не ўдалося. Святочны настрой для выбарнікаў і чальцоў камісіяў стваралі мясцовыя творчыя калектывы ды асобныя выканаўцы. Рэпертуар традыцыйны, ад народных песень да сучасных так званых патрыятычных кампазіцыяў. Ад такой музычнай праграмы некаторыя пускаліся ў скокі проста на выбарчых участках. А ва ўздзе праўладнае аб'яднанне «Белая Русь» зладзіла паэтычнае асарці. Наши избиратели читают замечательные строки наших белорусских авторов на белорусской мове. Выглядае ж на тое, што асаблівую цікавасцю выбарнікаў выклікаў пажытак не для душы, а для цела. Буфеты заваблівалі грамадзянаў як асартыментам, гэтак і цэнамі. Можна было не толькі паласавацца, але і кульнуць кілішак другі. Псеўдавыбары прадказальна скончыліся нібыта перамогай у Лукашэнкі, з нагоды чаго працаўнікі дзяржаўных арганізацыяў зладзілі чарговы флешмоб. А з намі на сувязі Артём Шапаров, аўтар каналу «Рэальная Беларусь». Артём, добрый вечар. Добрый вечер. Вот адразу такое пытанне. Тут мы назіраем флешмоб па віншаванні Лукашэнкі з працягам узурпацыі ўлады ў Беларусі. Наколькі увогуле, па-твойму, гэта крынжова выглядае і хто гэта прыдумаў? Вось як думаеш, адкуль гэта ініцыятыва ўзялася? Бо мы спачатку бачылі адзін флешмоб, цяпер другі. То бок, як думаеш, хто ўвогуле адказны за гэтае мерапрыемства? Ну, я думаю, что непосредственно окружение Лукашенко этим занимается. Вот он показывал Качанову, Эсман. Я думаю, что они этим занимаются, продвигая идею того, что все белорусы очень сильно ждут и надеются, что Лукашенко будет править вечно, создавая, в общем, такое мнимое ощущение всеобщей поддержки. Хотя, если внимательно посмотреть и следить и анализировать данную ситуацию, то мы будем видеть, что это небольшое количество людей, которое просто массово забрасывает подобными действиями информационное пространство, в том числе и бюджетники, если что. Як ты думаешь, то бок атрымліваецца галоўным гледачом і галоўнай аўдыторыяй всего гэтага з'яўляецца менавіта Лукашенко, то бок гэта на яго ў першую чаргу накіравана? Безусловно, скорее всего, конечно, да, потешить его самолюбие. Результаты выборов говорят о том, что ему нужно потешить свое самолюбие. Но в общей картине они же и сами себя убеждают в том, что их большинство, что их много, что их поддерживают. На самом деле, будем говорить объективно, что подобная стратегия, так или иначе, тех, кто сомневаются, начинают думать о том, что смотрите, сколько много людей действительно за Лукашенко, и, может быть, кто-то действительно поменял свое мнение, может быть, кто-то забыл про убийство, репрессии, уничтожение белорусского языка, белорусской культуры, страны, и что-то поменялось, понимаете? То есть это игра такая надолгую. Они умеют и учат, даже не так, они не умеют, они учатся играть в эту игру. У Путина взяли пример. А наколькі пераканаўча гэта выглядае? Ну вот рэальна, ці можна ў гэта паверыць? Таму што вось гэтыя кадры з заводаў, там, дзе яны машуць сцяжкамі і спяваюць, ну, это ж вельмі штучна выглядае. Поверить нельзя, но объективно будем говорить правду, что сейчас это выглядит смехотворно, смешно, кринжово, но они же вполне себе могут действовать как пропаганда Геббельса. Чем тупее, глупее, абсурднее, тем более запоминающиеся, да, то есть, скорее всего, они просто не умеют это делать и делают, как умеют. А у нас, в принципе, что с пропагандой, что с экономикой, вот получается все одинаково.
А ўзровень гэтага падхалімажу да Лукашэнкі. Тут жа таксама бачна, што калі яны пачынаюць займацца гэтай самадзейнасцю, спрабуюць адзін аднаго перайграць, да, паказаць, што вот гэта мы больш Лукашэнку падтрымліваем. Наколькі гэта далёка можа зайсці? Бо мне здаецца, мы проста бачым, што кожны раз градус вось гэтай чарнухі павялічваецца. Я смотрел интервью Озаренко недавнее, и ему задали подобный вопрос, как тебе, как мужчине, не стыдно ли так сильно прогибаться перед Лукашенко, и он дал интересный ответ, что нету дна этому подхалимажу, то есть дна не существует, и поэтому они борются за место под солнцем и будут прогинаться до талого. Но люди такие, это вот они выбрали свой путь, так скажем, да? Слухай, які самы галоўны трэш з гэтай ўсёй псеўдавыбарчай кампаніі табе запомніўся? Што, па-твойму, такое найбольш недарэчнае, найбольш абсурднае? Ну, во-первых, я крайне сильно был расстроен тем, что они даже не смогли реально показать массовые гуляния на предвыборных участках. Ну вот правда, они столько сил потратили, столько пропаганды, но как по факту не смогли даже ни один участок показать как будто бы массовость, да, людей, какие-то очереди, какие-то столпотворения, они этого не смогли создать. И я объективно был немного расстроен, что они даже, не хватило у них ресурса почему-то это сделать. Это первое, что я, в общем-то, разочарован даже в их недалекой этой всей пропаганде. Второе, были замечены люди, которые голосовали на один человек на разных участках. Но это тоже абсурд, с учетом того, что никто не следит, никто не проверяет. Они даже тут умудрились сами себя в средствах массовой информации, в лукашенковских, сами себя слить. Но это абсурд 80-го уровня. Это при том, что не было реальных наблюдателей. То есть никто не следил за выборами. И даже в этом случае они умудрились, обосраться. Ну и третье, как по мне, так это количество проголосовавших за Лукашенко. И вообще, в общем, проголосовавших. Вышло так, что проголосовало в Беларуси больше, чем существует людей в принципе. Нужно же не забывать, что в Беларуси огромное количество людей уехало из страны. Помимо миграции существует трудовая миграция. Помимо трудовой миграции еще есть дети, которым до 18 лет, которые не могут голосовать, плюс люди, которые недееспособные, которые не голосуют. И при этом всем они почему-то считают, что у нас 9 миллионов населения. Это абсурд. Миллион миграции только трудовой. Миллион – это людей, которые, так или иначе, вообще мигрировали из Беларуси. Плюс еще почти 2 миллиона студентов. О каких 9 миллионах они говорят? И только 5 миллионов проголосовало за Лукашенко. Это абсурд. То есть они даже не умудрились немного посчитать. Для меня это абсурдно. Понятно, что это все вписывается в рамки той пропаганды, которую они строили на предвыборную кампанию. Но в общем и целом должен быть хоть какой-то здравый смысл. Хотя бы для себя, как минимум. Да? Чтобы это не выглядело настолько сюрреалистично и абсурдно. А як думаеш, якраз наконт гэтага здаровага глузду, ці Лукашенко ўвогуле здольны нейкім чынам цяпер крытычна гэтую інфармацыю ўспрымаць? Можа ў яго быць такое, што ё-моё, ребята, гэтыя все флешмобы, гэта ўсё выглядае неяк ужо вельмі штучна. Можа, давайте штосьці саліднае зробім, альбо шанс на гэта абсалютна страчаны? Во-первых, мы должны с вами понимать, какая ситуация в стране. Ситуация крайне сложная для Лукашенко в экономическом, в политическом плане. И это не нужно отбрасывать в сторону. Ресурсы крайне серьезно ограничены. Лукашенко удерживает ту ширму стабильности, которую мы сейчас видим, зубами. И это крайне сложно. Я не исключаю, что после этих выборов в ближайшие 2-3 месяца произойдет какие-нибудь экономические ухудшения, серьезные ухудшения. И это факт. Скорее всего, будут преобразования, возможно, пенсионный возраст начнут поднимать. То есть ситуация в стране критична. И, зря мы, так скажем, придирчиво относимся к тому сюру, который происходит в Беларуси. Все, что они могут создать, они создают. Не потому, что не могут или не хотят, а потому, что не получается. Вот и все. Поэтому они сказали ва-банк, эти пошли ва-банк, заставили, грубо говоря, все организации завести себе ТикТок и каждый день снимать одного работника, как на покаянном видео, что он прям любит Лукашенко или спасибо Лукашенко за это общежитие, в котором недавно наши были и говорят о том, что там одни тараканы и мухи.
Или работники других предприятий рассказывают, как классно нас в 10-ром в трехкомнатную квартиру заселили, и пол вот этот деревянный, который подорвался, и они хвалятся, что нам прекрасно там жить. Но это же абсурд, абсурд. Могут ли они сделать лучше? Нет, надо же, чтобы сделать лучше, показать что-то хорошее. А что показать? Что показать, если показывать-то, по сути, нечего? А на тых людзей, якія прымаюць удзел у гэтым, можа скласціся так, што гэта будзе якраз аказваць наадварот раздражняючы эфект. То, што от менавіта тое аб тым, што ты казаў, што тут з аднаго боку мы бачым, што ў гэтым інтэрнаце тараканы, апроч галоўнага таракана, які так па тэлебачанні, і з другога боку мы вымушаны расказваць, што тут у нас все класна, мы все рады і вельмі задаволены. Но это на самом деле повторение сценария. Ведь почему то, что родилось в 2020 году, так родилось? Потому что заявляли одно, а по факту было другое. То же самое, когда нам говорили социально ориентированное государство, вводили декрет номер 3. То же самое и в данной ситуации. Когда человек вынужден на камеру под прицелом говорить того, чего не существует, он лучше других осознает, как это все работает. Плюс его окружение, которое его окружает. Да, нравится тебе это общежитие, ну и иди живи в этом общежитии. Да, люди же тоже будут с ним по-своему говорить, скажем так, в тех местах, где они живут. И так или иначе он будет вариться в этом котле и будет, естественно, внутренний протест расти. Это к хорошему не приведет. Показатель 2020 год. Так и было до 2020 года, когда декрет номер 3 всколыхнул страну. Дякую вялікі, Артём. Дякую вялікі вам. Дякую. І сапраўды будзем спадзявацца, што вот да людзей гэты абсурд таксама будзе даносіць менавіта тое, што сітуацыя ў краіне не самая лепшая, ну і тыя, хто і кіруе, ідуць явна не ў тым кірунку. З намі быў Артём Шапараў на сувязі, а мы з вами, паважанае спадарства, працягваем. Лукашенко, імаверна, спадзяецца ўсталяваць пэўны кантроль над расійскімі ракетамі «Арэшнік» у Беларусі, але ў Крамлі гэтага не дапусцяць. Гэткую выснову зрабілі ў амерыканскім інстытуце вывучэння вайны пасля заявы ўзурпатара. На прэс-канферэнцыі 26 студзеня ён адзначыў, расійскія ракетныя комплексы прыбудуць у нашу краіну, цытата, з дня на дзень. Пра іншыя падзеі ў нашым аглядзе. Працаўнікі найбольш запатрабаваных у Беларусі прафесіяў будуць плаціць менш за арэнднае жытло. Гэта прадугледжвае новы ўказ Лукашэнкі. Вызначаць адмыслоўцаў, якіх асабліва патрабуе пэўны рэгіён, будуць мясцовыя выканкамы. Аплату за карыстанне імі арэнднага жытла будуць разлічваць з улікам паніжальнага каэфіцыенту. Грыбны сямейны бізнес скончыўся крымінальную справай. У прэс-службе МУЗ паведамілі пра затрыманне 2 замежнікаў, якія вырошчвалі псілацыбінавыя грыбы і гандлявалі імі праз інтэрнэт. Паводле сілавікоў, фігуранты справы прыехалі ў Менск каля 3 месяцаў таму, нібыта ў турыстычных мэтах. На радзіме іх ужо прыцягвалі да адміністратыўнай адказнасці за спажыванне наркатычных або псіхатропных рэчаў. У Жлобіне будуць выпускаць бейсболкі. Дзяржаўная інфармацыйная кампанія «Белта» паведаміла, што рэалізаваць такі праект на мясцовай швейнай фабрыцы плануюць за найбліжэйшыя 2 гады. На прадпрыемстве бейсболкі акрэслілі як імпартазамяшчальную ды інавацыйную прадукцыю. Студзень у Беларусі працягвае здзіўляць незімовым надвор'ем. І ў розных рэгіёнах краіны людзі ўжо збіраюць лісічкі. Дзе менавіта зробленыя гэтыя кадры, невядома. На мінулым жа тыдні ў сеціве апублікавалі відэа з россыпам лісічак у Белавежскай пушчы. Штогадовы марш памяці Міхала Жизнеўскага прайшоў вуліцамі Кіева. 26 студзеня герою Небеснай сотні і герою Украіны магло б споўніцца 37 гадоў. Да акцыі далучыліся як беларусы, так і украінцы. Таксама ушанавалі памяць усіх беларусаў, якія загінулі, абараняючы Украіну. Удзельнікі сабраліся на Михайлаўскай плошчы ва ўкраінскай сталіцы і прайшлі маршрутам, якім у 2014 годзе праводзілі ў апошні шлях Міхала Жизнеўскага. Беларуса забілі 22 студзеня 2014 года падчас Еўрамайдану. Акрамя партрэтаў Міхала Жизнеўскага, удзельнікі маршу трымалі ў руках фота іншых нашых суайчыннікаў, якія змагаліся і аддалі жыццё за Украіну. На сёння вядомыя больш за 70 такіх асобаў. А з намі на сувязі Ірына Лукашенко, грамадская актывістка, власна, адна з арганізатарак гэтай акцыі. Ірына, добрый вечар. Добрый вечер.
Скажите, калі ласка, як увогуле мерапрыемства прайшло і наколькі вялікі водгук вы пабачылі менавіта ад украінцаў? Я б сказала, што мерапрыемства прайшло добра, але гэта дрэнна сказаць, таму што тэма мерапрыемства даволі сумная. У нас была хада памяці, марш памяці па загіблым беларусам ва ўкраіне. І палова людзей, якія прыйшлі на саму акцыю, гэта украінцы, якія ці ведалі кагосьці з беларусаў, ці, напрыклад, камунікавалі, служылі разам, ці проста людзі, якія разумеюць, што беларусы таксама удзельнічаюць у гэтай вайне, дапамагаюць Украіне і хочуць ушанаваць памяць. Прыйшлі таксама і журналісты украінскія, якія паказалі ў медыа і расказалі, чаму, як мы сабраліся, і таксама далі зразумець сваім чытачам, што беларусы, сапраўдныя беларусы-патрыёты дапамагаюць Украіне. Я лічу, што таму мерапрыемства прайшло добра, таму што мы змаглі паказаць тое, што хацелі, даць вось гэты сэнс і пасвяціць яшчэ раз важлівасць, па-першае, памяці нашых беларусаў, таму што гэта вельмі цяжка зараз рабіць ва ўмовах ананімнасці, ва ўмовах такіх незразумелых. Па-другое, паказаць, што у нас ёсць героі, якіх мы таксама хочам шанаваць, і яны не адны, і што беларусаў на самой справе тут шмат, якія дапамагаюць Украіне, і гэта таксама трэба паказваць і падтрымліваць. А наколькі ўвогуле беларусы прысутнічаюць на парадку дня ва ўкраіне? Наколькі зараз наше пытанне там актуальнае, і ўвогуле якія галасы ў нашым дачыненні вы хутчэй чуеце ад палітыкаў і грамадскіх дзеячоў? Вельмі цяжка сказаць, таму што тут хутка ўсё змяняецца з-за таго, што і актыўныя баявыя дзеі, і актыўная розная інфармацыйна, вельмі шмат навін, так, і Беларусь, калі нешта не здараецца такога вялікага, то яна ўсё ж не на першым плане і не ў павестцы. І таму хочацца даваць нейкія інфаповады не толькі з боку так званай улады беларускай, так, а яшчэ і з боку тых, хто на баку Украіны, то бок даваць разуменне і з іншай стараны. І вось, напэўна, такімі ідзеямі мы таксама гэта даём, таму што не так шмат беларусаў прысутнічае, але я б сказала, што ў гэтым годзе, вось пачынаючы з звярнення прэзідэнта Украіны Зеленскага у навагоднюю ноч, так, пачынаючы да гэтага ўсё больш і больш нейкія то відэа з'яўляецца, то інтэрв'ю, накіраванае менавіта на беларусаў, каб зразумець, хто такія беларусы на самой справе. І гэта добра, што яна з'яўляецца, і хочацца гэта падтрымліваць, хочацца, каб трошку больш гэтага было. А увогуле гаворыцца штосьці, ці шмат людзей, можа, гэта абмяркоўвае? Я зараз перазадам. А ўвогуле, ці ёсць такое пытанне, як аб'яднанне высілкаў беларусаў і украінцаў для таго, каб увогуле нам у гэтым рэгіёне проста выжыць, таму што мне здаецца зараз відавочна, што і для Беларусі, і для Украіны сітуацыя вельмі цяжкая, і тут вот ёсць такое пытанне, што трэба бы нешта разам рабіць. А ці ёсць такое абмеркаванне ва ўкраінскай палітыцы, ва ўкраінскай грамадскай думцы, што, маўляў, трэба неяк супольнае бачанне будучыні ў рэгіёне выпрацоўваць? Я не палітык і з палітыкамі не камунікую. Я ведаю, што часткова гэта робіцца і намагаюцца нешта зрабіць, але агульнага такога стаўлення і, як гэта сказаць, бачання Беларусі ва ўкраіне пакуль што няма на дзяржаўным узроўні. Але я ўсё ж працую больш на ўзроўні чалавечым, ад чалавека да чалавека. І людзі, якія са мной камунікуюць, і якія нам дапамагаюць у тым ліку з мерапрыемствамі, з усім астатнімі, яны хочуць нам дапамагаць. Канешне, гэта не першы прыярытэт, таму што тут в Украіне шмат праблем, так, якія адбываюцца тут і зараз. І украінцы падключаюцца, калі нам гэта патрэбна і важліва, калі мы гэта просім. То бок усё роўна першы крок і першая нейкая, як гэта сказаць,
ну, запал павінен быць ад беларусаў, якія тут, і ад беларусаў, якія могуць так нешта ініцыяваць, нейкую даць ідэю і попрасіць кагосьці падтрымаць. Тады так. А з лакальнымі ўладамі, вось на мясцовым узроўні, наколькі у вас добрая камунікацыя і ці там вы знаходзіце нейкае разуменне і падтрымку? Ну, вось, напрыклад, сёння, да таго, як паехаць на могілкі да свайго сябра, я паехала ў міграцыйную службу, правда, даць там некалькі дакументаў да маёй справы па атрыманню бежанства. І хоць у мяне справа вельмі доўга ідзе, і яна вельмі зацянутая, і ніякага рашэння няма, але людзі вось на ўзроўні чалавечым і нават у такіх у дзяржаўных установах яны разумеюць, яны вельмі добра ставяцца, максімальна добра, як гэта можна, і мне здаецца, так паўсюль, ну, не здаецца, а так паўсюль адбываецца, што людзі, яны хочуць ісці на кантакт, хочуць дапамагаць, так, ну, дзе яны гэта могуць зрабіць. Проста не паўсюль гэта магчыма зараз. То бок тут мы хутчэй кажам аб тым, што з боку людзей разуменне ёсць, але пытанне заканадаўчых рамак. Не заўжды ёсць магчымасці дзейнічаць менавіта ў гэтым поле. Можа быць, вы самі бачыце нейкія шляхі, як можна было б паспрыяць, каб гэтыя заканадаўчыя рамкі змяняліся? Як думаеце, што можна зрабіць в гэтым дачыненні? Вельмі шмат праблем ёсць на заканадаўчым узроўні, так, і часткова юрысты і неабыякавыя, скажем так, людзі намагаюцца паспрыяць нейкім зменам, так, каб і беларусам ва ўкраіне, і ваярам, і тым, хто ўжо скончыў службу беларусам, але ну, яны ж у Беларусь не паедуць, неяк вырашыць свае праблемы лакальныя тут ва ўкраіне, і намагаемся гэта зрабіць з дапамогай камунікацыі з дэпутатамі і нейкіх правак, унясення правак і ўсяго астатняга, але пакуль што проста гэта пакуль што ні да чаго не прывяло, але праца такая ідзе. І таксама хацелася б запытаць, вось вы ўзгадвалі рэжымны наратыў. Наколькі вось рэчы гэтыя там прысутнічаюць і ва ўкраіне абмяркоўваюць парадак дня, які хоча прасунуць рэжым Лукашэнкі? Ці сапраўды гэта дабівае да ўкраінцаў і ці сапраўды гэта ўплывае на іх успрыманне Беларусі? Там все гэтыя рэчы, якія гаворыць Лукашенка і ягоныя памагатыя. Часткова ўплывае, таму што ў нас агульная мяжа 1084 кіламетры. І ніхто з Украіны не хоча, каб мяжа, каб вайна працягнулася так на 1084 кіламетры. І таму тое, што робіць рэжым, яно тут адгукаецца. І усе дагэтуль памятаюць Чарнігаў, так, і дагэтуль прысутнічае наратыў, што беларусы там могуць напасці, ці з Беларусі можа нешта паляцець. І таму тут ўсё ж сочаць за тым, што кажа і што робіцца, што кажа рэжым і што робіцца ў Беларусі. Але ці ўплывае гэта на грамадскую думку і на ўспрыняццё беларусаў? Ну, калі гэта проста словы, то я б сказала, што гэта часткова ўплывае, але пакуль гэта не перарастае ў нейкія дзеянні, то мы можам з гэтым працаваць. Таму што, напрыклад, тут ва ўкраіне ад беларусаў ёсць дзеянні, беларусы дапамагаюць, так? І, напэўна, гэта дапамагае, і пакуль няма дзеянняў ад рэжыму Лукашэнкі супраць Украіны, то мы з гэтым можам працаваць. Калі гэта зменіцца, то я не ведаю, як будзе. Дзякуй вялікі, Ірына, але будзем спадзявацца, што будзе вельмі добра. З намі на сувязі была грамадская актывістка Ірына Лукашенка, і сапраўды будзем верыць у лепшае, і што атрымаецца якраз такі перабіць негатыўны парадак дня рэжыму Лукашэнкі, і вось тыя смелыя людзі, якія праводзяць акцыі в падтрымку беларусаў, якія непасрэдна бароняць Украіну, робяць значна больш, чым вся рэжымная прапаганда, здаецца, разам узята.
27 студзеня адзначаецца міжнародны дзень памяці ахвяраў Халакосту. Падчас Другой сусветнай вайны нацысты знішчылі ў Еўропе каля 6 мільёнаў габрэяў. Каля мільёну з іх, паводле гісторыкаў, забілі ў канцэнтрацыйным лагеры Аўшвіц, непадалёк ад польскага гораду Асвенцым. Роўна 80 гадоў таму, 27 студзеня, на тэрыторыю канцлагеру зайшлі савецкія войскі. На момант вызвалення там заставалося больш за 7 тысячаў пакінутых вязняў. Кадры гісторыі і сучаснасці Аўшвіцу без каментара. Паважанае гаспадарства, а цяпер вашай увазе наша традыцыйная рубрыка онлайн, дзе мы прыгледзімся да таго, што цікавага публікавалася ў сацыяльных сетках Белсату. Мілата дня. Людзі выцягнулі з пасткі сланяня. Гэткае відэа вы можаце паглядзець на старонцы Белсату ў інстаграме. Падарожнік Грег Холл натрапіў на малечу каля возера Карыба ў Зімбабве. Паглядзіце, што было далей. Як ратуюць гадаванцаў ва ўкраіне? Расійская армія знішчае жыцці і людскія лёсы, разбурае гарады і пакідае без дому і гаспадароў хатніх гадаванцаў. Як украінскія валанцёры ратуюць жывёлаў на лініі фронту у наступным відэа. А где еще должен быть? One more. Лукашенко старэе, а дзяўчаты ў ягоным атачэнні ўсё маладзейшыя. Чытайце пра гэта на старонцы Белсату ў Фейсбуку. На канцэрце да марафону адзінства Лукашэнку заўважылі з маладой дзяўчынай. Яе завуць Настасья Казырыцкая. Яна мадэль і ёй 21 год. Штучны інтэлект можа не толькі перакладаць тэксты, тлумачыць незразумелае, шукаць інфармацыю, але цяпер і дапаможа набраць праглядаў у сацсетках. Прапаную паглядзець, як нейрасетка ажывіла помнікі ў Менску, ды сабрала для аўтара роліку 1000 лайкаў у тиктоку. На гэтым у мяне на сёння ўсё. Зычу вам добрага вечару. Заставайцеся з Белсатам.